Это пиздец. Мы ўжо ў Грацы, у Аўстрыі. Я, напэўна, не ведаю. Я, напэўна, не буду тут шмат здымаць, але мы ўжо трохі прайшліся па гораду і ведаеш, мне тут так падабаецца на самой справе, я не ведаю. Мне ў Вене ў той раз спадабалася вельмі. Вось настолькі, што, мабыць, я нават жыць бы тут мог, я не ведаю. Ну добра, мы ўжо пойдём, напэўна. А то мы тут толькі адзін дзень, завтра ўжо да Венецыі едзем. Там трэба паспець яшчэ пагуляць. Бо з відэа гэтым яшчэ нешта рашыць, у мяне ж яшчэ проста мільён закапана засталося, я так сам нічога і не зрабіў. Я уцёк ад бацькоў і перачакаў проста велізарную колькасць турыстаў, яны тут ходзяць, хаця тут не так шмат. Там проста гэта нейкі жах. Я не звыкся здымаць нешта на вуліцы, у сэнсе сабе. Што я хацеў сказаць? Па-першае, тут прыгожа вельмі. Увогуле, у мяне ўжо не першы раз такое ж, я пытаюся зрабіць нейкае відэа ў вандроўцы. Я гэта рабіў гадоў з 10, ведаеце? Я яшчэ на тэлефон задымаў, у мяне быў Xiaomi там Redmi Note 5. Мы з бацькамі ездзілі ў Харвацію, там у Польшу, такія месцы я сёння нешта здымаў, але гэта рабіў як влогі. Вось, потым у мяне прям з дзяцінства была вось гэтая блогерскі ген нейкі, мне прям хацелася, мне трэба было. Потым я падсеў на ўсялякія гэтыя, не прям відэа пра прадуктыўнасць, амаль. Ось, і яшчэ я падсеў на новую хвалю Ютуба. Калі вы не ведаеце, што гэта такое, гэта, як такі рух на Ютубе, дзе людзі спрабуюць рабіць нешта якаснае, сапраўды нешта, што перадае эмоцыі. Мастацтва замест усялякага такога контента, як там у містера Біста, ўсё такое вось. А мне хацелася таксама. Мне хацелася рабіць фільмы. Я прям хацеў быць як рэжысёр па-беларуску. Мне зараз соромна, дырэктар, напэўна. Я прям хацеў здымаць фільмы. І вось першая моя такая спроба, я не памятаю, калі была, але гэта было дома. Блядь, ідуць турысты. Пакуль шукаю новае месца, глядзіць вадапад. Просто вадападзік. Я там не ведаю, як тут зараз. Оп. Все. Ой, нам так у Венецыі пашанцавала, ведаеш, мы вырашылі выйсці о 5 гадзіны, раніцай, каб паспець, пакуль спякота не пачалася, а то ж там колькі 37-38 градусаў, гэта проста жах, я не ведаю. І там не было амаль ніводнага чалавека, там толькі смецце падбіралі, да ўсё. Там на гэтай плошчы, я не памятаю, як яна называецца, но ты ведаеш, напэўна, гэта плошча, якая галоўная ў Венецыі. Красей кажучы, было чалавек 20 на ўсю плошчу. І ўсё. Я ў шоку, карацей кажучы. Вельмі прыгожа ў Венецыі. Неяк я хадзіў там, і я не ведаю. Пачалося адчувацца ўсё ж такі нешта такое дзіўнае. Напэўна, як пасля таго, як школа скончылася, быццам нешта пачалося змяняцца. Я не ведаю, што гэта.
быццам нешта ў паветры такое. Я не разумею. Я не хачу зараз пра гэта думаць, рэфлексіраваць. Я хачу адпачыць. Я прыехаў сюды адпачываць. Вось, потым яшчэ напішу. Я спадзяюся, вам спадабалася глядзець на тое, як я уцякаю ад турыстаў. Прайшло 2 дні. Дарэчы, тут за мной гэта Гевонт. Я туды хачу залезці, але там выпаў снег. І цяпер мне жахліва. Я ўсё хаджу вакол тэмы, быццам. А расказаць я хацеў пра што? Я ўжо расказаў, што я хацеў быць вось фільммейкерам, як гэта амерыканцы ўсе там робяць, ездзяць, нешта здымаюць, але у мяне адна праблема, што я ніколі не хацеў, ніколі, а ўвогуле, я не хачу проста рабіць відэа, якія, нічога не значаць. І у мяне быў такі бзік, што мне трэба рабіць прям мастацкае нешта, вось, прям вось так. Па выніку я не раблю нічога, бо сказаць мне маім мастацтвам пакуль што няма чаго. Таму зараз я спрабую хаця бы нешта здымаць, бо ў мяне ёсць гэтая патрэбнасць нейкая. Але вот зараз я сабе раблю жыццё горш, я здымаю ўсё гэта ў S-Log, і мне прыйдзецца гэта яшчэ займацца колеракарэкцыяй. Я ў шоку ад сябе. Усё будзе добра. Прыехалі да хаты нарэшце. Я ўжо стаміўся ў дарозе трошкі на самой справе. Ой. Мяне нешта хвалюе. Я вось не ведаю, я нават не ведаю, як зразумець, што, як гэта назваць. Мабыць, канешне, паступленне. Мабыць, нешта яшчэ, але што, мабыць, што наконт відэа гэтага, што яно нават цікава нікому не будзе. Я ўжо не ведаю нават, навошта я яго раблю. Мне быццам самому ўжо не настолькі гэта цікава. Я б лепей гэты час патраціў, не ведаю, на музыку ці на яшчэ што. Хаця я вось не ведаю. І вось час, вось толькі здаецца, што трошкі ты адхіляешся ад гэтага, і ўсё роўна. Вось нейкая журбота такая, зноў хваляванне нейкае. Што гэта такое? Я не ведаю. Гарна, дарэчы, я не думаў, што мне настолькі спадабаецца. Я думаю, возера у нас таксама, дарэчы, ёсць, тут вельмі прыгожа. І возера само, і ў горадзе таксама. Горад вельмі мілы. Тут усе ў лімонах. Літаральна ўсё, яны паўсюль. Ой. Все равно, я хожу, не шпацырую, гуляю, і все роўна мне нешта крое, я не ведаю. Все роўна нейкая журбота, ёсць нейкія хваляванні. Я ўжо нічога не магу не заняцца нічым, не пачытаць, не паляжаць, не паспаць, ні фільм не паглядзець. Мне увесь час вось гэта перашкаджае. Я не магу ад гэтага пазбавіцца, і мяне гэта выносіць проста. Але з іншага боку, калі няма хвалі, няма і ветру. Калі няма ветру ў ветразях, рухацца таксама не можаш. Мабыць, гэта проста знак таго, што я нарэшце рухаюся кудысьці. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry I could not travel both and be one traveler. Long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth, then took the other as just as fair, and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear. Though as for that, the passing there won
not black. Oh, I kept the verse for another day, yet knowing how way leads on the way, I not doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the